Вітаю всіх аматараў архідэй і проста гледачоў, якія выпадкова апынуліся на маім канале. Даўно я не рабіла відэа аб раслінах. Чэсна кажучы, фармат шорса мне падабаецца больш. Ёсць магчымасць хутка паказаць раслінку, а даваць парады – гэта адназначна не тое, чым хацелася б займацца. Але вось раблю выключэнне, таму што я дачакалася цвяцення маёй прыгажуні, каралевы ўсіх каралеў. І калі мы кажам, што цвяценне катлеі – гэта свята, так дачакацца цвяцення давіаны – гэта свята ў квадраце ці нават у кубе. Давайце паглядзім здымкі маіх чаканняў, калі спачатку было тое, потым іншае і гэтак далей. Кожны дзень я глядзела на яе з надзеяй і думкамі, каб нічога дрэннага не здарылася. І вось дачакалася. Ведаеце, ніколі не бачыла давіаны ў жыцці, толькі здымкі, відэа. А вось тут нарэшце пабачыла. Божачкі, якая яна прыгожая, дух замінае ад гэтай губы. Я учора, мабыць, паўгадзіны стаяла перад ёю і мілавалася, разглядала, і я гатова і далей глядзець і глядзець. Яна сапраўды супер. Яе водар напаўняецца ўвесь пакой. Ён салодкі, водар парфюму сталай кабеты, якая ведае сябе цану і якая прыцягвае да сябе, як можа прыцягваць чароўная жанчына. Вось якія пачуцці выклікала ў мяне гэтая прыгажуня. Ведаеце, у мяне нават з'явілася жаданне набыць яшчэ адну і зноў прайсці гэты шлях да цвяцення. Гэта пачуцце ў мяне ўпершыню, таму што ніводная катлея раней такіх жаданняў у мяне не выклікала. Я павінна быць чэснай. Гэтая давіана не першая, а мабыць трэцяя або чацвёртая. Вось так, наш шлях бывае зусім непросты, але і ўпартасць прысутнічае. Гэта ўжо як выклік на слабкасць, здолееш ці не. Гавараць, што цвяце яна недоўга, мабыць, нядзелю. Улічваючы, што зараз у нас плюс 38, не ведаю, колькі дзён яна пратрымаецца. Але я ўдзячна, што на свае вочы пабачыла гэтую прыгажосць. Мой муж сказаў, што яна жанчына, і гэта сапраўдная жаночая прыгажосць. Знімала яе сёння ў палове 6. Сонейка яшчэ толькі пачынала свяціць на балконе. Вось такая яна ў сонечных променях. Яе пялёсткі не лімонна-жоўтыя, яны маюць сплэш і нейкую ружовасць. Прыгажуня моя, як я задаволена цябе пабачыць. Дзве кветкі зрабілі мне свята. Спадзяюся, што маё кароткае відэа спрыяе распаўсюдзіць гэтае свята дзеля іншых, і яшчэ шмат хто пажадае паўтарыць яго ў сябе. Не трэба баяцца, трэба проста разумець, што патрабуе кветка ў той ці іншы перыяд часу. А для гэтага ёсць вельмі добры парадчык і суразмоўца, гэта штучны інтэлект. Размаўляйце з ім, запытайцеся парады, менавіта ён сабярэ максімальна шмат карыснай інфы для вашых умоў. І на гэтым я спыняю мой маналог. Няхай наша жыццё будзе такім прыгожым і захапляльным, як гэтыя кветкі. А кветкі робяць усё ад іх залежнае, каб зрабіць нашае жыццё прыгажэйшым.